6 новых спецыяльностей отправ тэхадукацыі Мінска. У каледжы будаўніцтва і камунальнай гаспадаркі, напрыклад, упершыню пачнуць выпускаць рабочых па комплексным абслугоўванні будынкаў. Гэтыя будучыя спецыялісты для камунальнай сферы за 3 гады атрымаюць адразу некалькі спецыялізацый. Мая калега Надзея Сурбіненка высветліла, якія яшчэ новыя спецыяльнасці з'явіліся па просьбе прадпрыемстваў. Ведаеце, Павел, зараз я знаходжуся ў мінскім каледжы паліграфіі. Тут ужо ў наступным годзе распачнецца падрыхтоўка па абсалютна новай спецыяльнасці – аператар лічбавага друку. Назва гучыць даволі шматабяцальна, прывабна. А колькі ж трэба будзе вучыцца такім спецыялістам? Пакуль гэты тэрмін складае 3 гады, а практычныя заняткі будуць праходзіць тут. Гэты сучасны лічбавы апарат можа надрукаваць любую візітоўку, рэкламны буклет ці нават кнігу. Яны разбіраюць часопіс на калантытулы, газету на калонкі, кнігу на радкі і ілюстрацыі. Калі раней макет будучай газетнай паласы кампанавалі ўручную, а друкарскія машыны займалі цэлыя цэхі, то зараз друкарскі цыкл – гэта камп'ютар і прынтар. На рабочем столе мы можем видеть макет нашей будущей газеты, выделяя колонки, соответственно, и иллюстрации, которые будут находиться на полосе газеты. Змяняецца паліграфія, змяняюцца і патрабаванні да друкароў. Таму зараз у каледжы распрацоўваюць новую вучэбную праграму. Мы обязаны просто развиваться, потому что на современном производстве полиграфическом изменилось оборудование полиграфическое, изменились используемые технологии. Мы ведем работу по разработке новой рабочей квалификации оператор цифровой печати. Хаус-мастер получается как дом и мастер, то есть мастер по дому. То есть этот человек должен полностью все знать о доме. Першакурснік Вадзім Альшанік, будучы хаус-майстер ці рабочы па комплексным абслугоўванні збудаванняў. Гэтыя юнакі – першыя спецыялісты ў сваім родзе ў Беларусі. Сапраўдных універсалаў, якія маюць адразу 7 кваліфікацый, сёлета ўпершыню пачалі рыхтаваць у Мінскім каледжы камунальнай гаспадаркі. Наші выпускники будуць в комплексе абслужваць здання, то есть они могуць выполняць любой від работы. Какие-то малярныя работы, штукатурныя работы, сантехнічныя, и обслуживание систем вентиляции, и сварочные работы, электромонтажные работы. Первый набор усяго 25 человек, але на кожного уже зараз есть запыт от работодавца. В республике мы единственные готовим данных специалистов, рабочих по комплексному обслуживанию зданий и сооружений, нужен городу и не только городу, республике. Это заготовка торта, которую я сейчас залью зеркальной глазурью. А тут, у кулинарном колледже, в наступном годе почнуть подрыхтовку специалиста универсала. Наявность одразу двух профессий – пекара и кондитера, и шансы на працеводкование так само подвоиваются. Работать смогут на любых предприятиях, начиная от сетевых больших магазинов, при которых работают мини-пекарни, кондитерские цеха. Это могут быть частные предприятия общественного питания города. У списе новых профессий так само кузаўшчык, арматурщик, слесар по ремонте дорожно-будовничих машин и тракторов. У основным запыт на новых специалистов формируя сам рынок працы. Новые профессии – это потребование часу и новых вытворчасцяў. Надзея Сербіненка, Анатоль Далатоўскі, Максим Кураш і Дзяніс Сакалоўскі. Агентства Теленавін. Мінск.